Не просто растлумачыць, а зрабіць гэта максімальна наглядна і запамінальна. Сённяшняя прафілактыка дарожна-транспартных здарэнняў даўно выйшла за межы звычайных лекцый, стала сапраўднай падзеяй для ўсіх удзельнікаў дарожнага руху. Так адбылося і ў Лагішыне. З удзелам прадстаўнікоў мясцовай абласной дзяржаўтаінспекцыі тут прайшла маштабная акцыя, накіраваная на прафілактыку дарожнай бяспекі. Дети нередко становятся участниками дорожно-транспортных происшествий лишь потому, что не знают, как правильно себя вести на дороге. Вот поэтому сотрудники госавтоинспекции посещают различные учреждения образования, как средние, так и профессиональные, для того, чтобы напомнить детям, как правильно, как безопасно себя вести на дороге и впредь не нарушать. Зрабіць правілы дарожнага руху больш цікавымі і зразумелымі для лагішынскіх школьнікаў паспрабавалі і юныя інспектары руху з Купяцічаў. Адаптаваныя пад дзіцячы ўзрост правілы пытанняў не пакінулі нават у маленькіх гледачоў. Скажи, что ты запомнила? Что надо носить фликер. То, что надо всегда носить фликер, чтобы тебя не сбила машина. Не носить наушники, когда переходишь пешеходный переход. Наступная лакацыя – пляцоўка каля мясцовага сельвыканкама. Тут сабраліся гаспадары конных падводаў. Кожны атрымаў спецкамізэльку і набор стацыянарных светлаадбівателяў для фіксацыі на вазах. Акцыю падтрымалі партнёры Дзяржаўтаінспекцыі. Мы приехали в этот поселок с целью республиканской акции «Добрая дорога», подарить детям подарки и научить их, как правильно передвигаться на дорогах. Мы тоже выступаем за безопасность всех участников дорожного движения без исключения. Прыемныя і карысныя падарункі атрымалі адразу некалькі шматдзетных сем'яў, улічваючы, што веласіпед – адзін з асноўных сродкаў руху па вясковых дарогах, бацькам падарылі утрымліваючае дзіцячае велакрэсла. Очень даже и 5-летний, и 3-летний. У нас все ездят, они вот уже с 2 лет они у нас садятся на велосипед и поехали. Спасибо большое за такое внимание к нашей семье. Хочу поблагодарить за предоставленные подарки. Очень надеюсь, что благодаря ним наше передвижение станет комфортнее и безопаснее. 7 загінуўшых і каля 80 пацярпелых. На спыненне росту сумнай статыстыкі, якая ўжо склалася з пачатка года, сёння кінуты сілы інспектараў-прапагандыстаў усёй вобласці. Прафілактычныя акцыі праходзяць і ў гарадах, і ў маленькіх вёсках. Усё робіцца дзеля аднаго – агульнай бяспекі.